Паважаныя пасажыры, троллейбус накіроўваецца па маршруце Номер 10. А. Вокзал. Улица Оранжерейная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Белорусский державный университет транспорту. Прыпынак. Белорусский державный университет транспорту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фабрика 8 сакавіка. Прыпынак. Фабрика 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Рогачевская. Прыпынак. Улица Рогачевская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Полесская. Прыпынак. Улица Полесская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Никольская церква. Прыпынак. Никольская церква. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Электротехничный завод. Прыпынак. Электротехничный завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Палац культуры завода Гомсельмаш. Прыпынак. Палац культуры завода Гомсельмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Универсам Сельмашевский. Прыпынак. Универсам Сельмашевский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Больница. Прыпынак. Больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Шапаева. Прыпынак. Улица Шапаева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Фадеева. Прыпынак. Улица Фадеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод самоходных комбайнов. Прыпынак. Завод самоходных комбайнов. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица героев-подпольщиков. Прыпынак. Улица героев-подпольщиков. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Открытое акционерное товариство «Электроаппаратура». Прыпынак. Открытое акционерное товариство «Электроаппаратура». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Салео Гомель. Прыпынак. Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Администрация свободной экономичной зоны Гомель-Ратон. Прыпынак. Администрация свободной экономичной зоны Гомель-Ратон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Ратон. Прыпынак. Ратон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Каштан. Прыпынак. Прадпрыемства Каштан. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Пераезд. Прыпынак. Пераезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Оранжерейная. Канцавы. Прыпынак. Улица Оранжерейная. Канцавы.